Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Палітвязень Павел Кучынскі з турэмнай больніцы пераехаў у гарадскую. Праваабаронцы сцвярджаюць, што мужчына адзін з 30 былых зняволеных, якіх памілаваў рэжым Лукашэнкі. Павел Кучынскі мае першую групу інваліднасці. У яго лімфома Годжкіна на 4-й стадыі. З гэтай анкалагічнай хваробы ён больш за 2 гады адбыў калонію ўзмоцненага рэжыму. Маладзёна пакаралі за нібыта абразу суддзі, прадстаўніка ўлады ды прэзідэнта і прысудзілі яму 4 гады і 9 месяцаў пазбаўлення волі. У жніўні праваабарончы цэнтр «Вясна» звяртаўся ў ОАН у сувязі з небяспекай для жыцця і здароўя анкахворага палітвязня. Еўразвяз прывітаў вызваленне некалькіх беларускіх палітвязняў і заклікаў рэжым Беларусі вызваліць усіх астатніх. Еўрапейская служба знешніх сувязяў апублікавала заяву адносна выхаду на волю 2 дзясяткаў беларускіх палітвязняў. У заяве адзначаецца, што некаторым з вызваленых была і надалей неабходная тэрміновая медыцынская дапамога. Еўразвяз заклікаў улады Беларусі забяспечыць незалежную медычную дапамогу ўсім зняволеным і, безумоўна, вызваліць усіх палітычных вязняў. 16 жніўня Александр Лукашенко падпісаў указ наконт памілавання 30 палітвязняў, 14 жанчын і 16 мужчынаў. Праваабаронцам вядомыя імёны 22 вызваленых. Разам процістаяць санкцыям і выступаць супраць падвойных стандартаў у пытаннях дэмакратыі і правоў чалавека. Пра гэта Беларусь дамовілася з Кітаем. На гэткай ноце завяршыўся афіцыйны візіт прэм'ера Дзяржаўнай рады КНР Ліцяна ў Мінск. Паводле прэсавай службы кітайскага МЗС абедзве краіны дамовіліся ўзмацняць супрацу ў грузавым транзіце Кітай-Еўропа, а таксама ў аграрнай, энергічнай, машынабудаўнічай ды іншых сферах. Падчас візіту бакі падпісалі 17 дакументаў, яшчэ 11 былі падпісаны раней. Сярод іх пагадненне пра стварэнне зоны свабоднага гандлю паслугамі паміж краінамі. Пагадненне пра пачатак 5 прамысловых праектаў на суму каля $1 мільярда. Планы паглыбленай супрацы паміж правінцыямі КНР і вобласцямі Беларусі ды іншае. Камала Гэрыс цяпер афіцыйная кандыдатка на прэзідэнцтва ЗША. Сваё жаданне балатавацца на гэтую пасаду яна пацвердзіла на з'ездзе дэмакратычнай партыі ў Чыкага. У сваёй прамове Гэрыс назвала выбары ў лістападзе найважнейшымі ў жыцці амерыканцаў, а таксама паабяцала быць найлепшым прэзідэнтам для ўсіх суайчыннікаў без выключэння. Я ведаю, што сёння ўвечары нас глядзяць людзі з рознымі палітычнымі поглядамі. І я хачу, каб вы ведалі. Я абяцаю быць прэзідэнткай для ўсіх амерыканцаў. Вы можаце не сумнявацца. Я заўсёды буду ставіць краіну вышэй за партыю і сябе. Таксама ў сваём выступе віцэ-прэзідэнтка закранула шэраг замежна-палітычных тэмаў, у тым ліку вайну ва ўкраіне. Гэрыс паабяцала і надалей супрацьстаяць пуцінскай агрэсіі і заставацца на баку украінскага народу. ЗСУ пачалі контрнаступ у Харкаўскай вобласці. 3-я штурмавая брыгада сцвярджае, што ўзяла пад кантроль расійскія ўзводныя і апорныя пункты, а таксама прасунулася ў глыб фронту амаль на 2 кіламетры. Пра гэта украінскія вайскоўцы паведамілі ў сваім тэлеграм-канале. Паводле камандзіра брыгады Андрэя Білецкага, вайскоўцы выканалі галоўную цяпер задачу аперацыі. Збілі наступальны патэнцыял 20-й арміі Расіі. За 4 дні контрнаступу расейцы нібыта страцілі 300 чалавек асабовага складу, а значная колькасць іх тэхнікі і ўзбраення разбітая. Вулкан Сюнгнюкер актывізаваўся на паўднёвым захадзе Ісландыі. У ваколіцы гораду Грындавік абвясцілі эвакуацыю. Выбух быў справакаваны землятрусам, праз які ў глебе ўтварылася расколіна, і з яе пачаўся выхад лавы і дыму. Паводле мясцовай метэаслужбы, тое ўжо 6-ы выбух вулкану са снежня. Беларускія спартоўцы прыбылі на летнія параалімпійскія гульні ў Парыж. 8 беларусаў выступяць у нейтральным статусе.
Шасцёра беларускіх паралімпійцаў Ігор Бокі, Яўген Кавалёнак, Дмітрый Салей, Максім Вашкевіч, Ягор Шчалканаў і Настасья Зудзілава возьмуць удзел у спаборніцтвах па плаванню. І яшчэ двое – кідальніца кап'я Елізавета Дабравольская і кідальніца булавы Уладзіслава Грыб возьмуць удзел у турніры па лёгкай атлетыцы. Паралімпіяда ў Парыжы пройдзе з 28 жніўня да 8 верасня. У ёй бяруць удзел больш за 4000 паралімпійцаў са 182 краінаў свету. Ва ўкраіне загінулі яшчэ 2 беларусы, якія ваявалі на баку Расіі. Пра гэта выданню «Радыё Свабода» распавялі валанцёры праекту «Не жди меня из Украины». Адзін з загінулых 55-гадовы нарадзенец гарадзеншчыны Андрэй Авярушка. Мужчына служыў паводле кантракту ў 254-м гвардзейскім мотастралковым палку сухапутных войскаў Расіі. Другі беларус Александр Сянюк да кантракту ў расійскім войску працаваў кіроўцам пасажырскага аўтобуса ў Мінску. Ён ваяваў пад пазыўным «Беля» ў першай штурмавой роце 33-го мотастралковага палка. Пра абставіны смерці беларусаў нічога не вядома, як і пра акалічнасці, пры якіх яны падпісалі кантракты на службу ў расійскай арміі. У России спынілі справу о прапагандзе нацизму супраць Санкт-Петербургскага музею за лозунг «Жыве Беларусь». Скончыўся тэрмін прыцягнення да адміністратыўнай адказнасці. Нагодай для судовай справы стала графіці «Жыве Беларусь», якое ў 2020 годзе з'явілася пад карцінай фестываль беларускага мастака Сергея Грыневіча. Падчас стварэння гэтай карціны мастаком у 2014 годзе надпісу не было. Санкт-Петербургскі музей сучаснага мастацтва эр-арта абвінавацілі ў прапагандзе і публічнай дэманстрацыі нацысцкай сімволікі. Падчас суда прадстаўнік музея патлумачыў, што надпіс быў нанесены на карціну невядомым наведнікам. Маўляў, негатыўнае ўспрыняцце лозунгу «Жыве Беларусь» магчымае толькі ў выпадку, калі яго кажуць зузняты ўверх рукой, а такога заўважана не было. У найбліжэйшыя выходныя на дарогах рэспубліканскага значэння праверыць пасажырскія аўтобусы. ДАІ і транспартавая інспекцыя будуць спраўджваць выкананне правілаў дарожнага руху. Напоминаем перевозчикам об ответственности за жизнь и здоровье пассажиров, необходимости строгого соблюдения всеми участниками дорожного движения установленных правил. Проверки, связанные с великой колькостью ДТЗ, с уделом пассажирских автобусов международных зносінаў у жніўні. Инспекторы звернуць увагу не только на выкананне правил дорожного руху, але и на режим працоўнага часу ды адпачынку кіроўцаў. Толькі на гэтым тыдні у Бярэзінскім раёне ў кювет з'ехаў пассажирскі аўтобус, што рушыў маршрутам Вільня-Магілёў, а ў Пружанскім раёне пассажирскі аўтобус рэгіянальных зносінаў сутыкнуўся з легкавіком. У Баранавскім раёне адбыўся выцек салянай кіслаты. 40 кілаграмаў рэчыва вылілася на дарогу падчас ДТЗ. Аварыя з удзелам аўтамабіля «Фольксваген» і цішкавіка «Азіл» адбылася на 247-м кіламетры аўтадарогі Берасце-Менск, мяжа РФ. 57-гадовы кіроўца легкавіка не даў рады кіраванню і сутыкнуўся з «Зілам», што перавозіў саляную кіслату. Удзельнікаў аварыі шпіталізавалі. На месцы працуюць ратаўнікі, каб нейтралізаваць рэчыва. У маладзечні ратаўнікі 11 гадзінаў адпампоўвалі ваду з падворкаў. Прычынай вялікага патопу стала моцная залева, што абрынулася напярэдадні на Беларусь. У выніку залевы цалкам заліло двары, а раніцай вада пачала паступаць у дамы і лазні. Паводле мясцовых жыхароў, там яна паднялася ад 4 до 10 сантыметраў. Толькі тады яны змаглі выклікаць ратаўнікоў, бо сітуацыя стала надзвычайнай. Тыя цягам дня адпампоўвалі ваду ў рэчку Малатчанку. Аднак, нягледзячы на няспынную працу, некаторыя двары так і засталіся затопленымі. Белдзяржстрах абяцае кампенсаваць малатчанінам, у якіх была аформленая страхоўка, 50% шкоды. Жыхары Смаргоншчыны вырасцілі гіганцкія грыбы проста ў сябе на дзялцы. Дыаметр самага буйнога грыба склаў 44 сантыметры. Незвычайныя белыя грыбы гіганцкіх памераў з'явіліся на дзялцы сям'і Сідаровічаў у вёсцы Крыўск пад Крэбам. Спачатку белыя шары здзівілі і спужалі сям'ю, але пасля кансультацыі з біёлагам выявілася, што гэта вялізныя паркавікі, што належаць да сямейства шампіньёнавых. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.